Гарыць шматпавярхоўка. Паведамленне на пульт дзяжурнага Брэсцкага абласнога ўпраўлення МНС паступіла сёння ў абедзенны час. Выратавальнікаў выклікаў відавочца. Мужчына паведаміў аб узгаранні на шматпавярхоўцы. Гарэў дах жылога дома. На месцы здарэння аператыўна прыбылі 6 адзінак пажарнай тэхнікі. За кароткі час ачаг узгарання быў ліквідаваны. Мы стали вызывать. Пока мы тут этого набирали, там номер, то занято. Уже МЧС стала ехать. Она говорит, я вышла с того подъезда, вот, с этого вот, где-то она от подъезда вышла, и говорит, выскочило 4 подростка. И в разные стороны побежали. Она говорит, я пыталась кого-то поймать, но... И тут уже стал народ собираться, МЧС приехала и стали тушить огонь. По прибытию подразделений подавался ствол высокого давления для ликвидации. Значит, в результате оперативных быстрых действий в течение минуты работниками МЧС было ликвидировано загорание. Абставіны і прычыны, якія прывялі да ўзгарання, зараз высвятляюцца. Па папярэдняй інфармацыі, ніхто не пацярпеў.